GPS-маніторинг укаранілі ў працу адкрытага акцыянернага таварыства «Говядагра». Цяпер сельгастэхніка як на далоні. Абнова ў ввядзеннях, а галоўнае пра вынікі, якія ўжо відавочныя. Наш наступны рэпартаж. Па аб'яве ў газеце. Менавіта так малады і перспектыўны гамельчанін Алексей Шчылаеў прыйшоў працаваць у «Говядагра». Алексей галоўны па укараненні і вядома выкарыстанні GPS-навігацыі. В хозяйстве ООО «Говядагра» установлено около 70 GPS-трекеров. Следовательно, почти на каждой единице техники стоит GPS-навигатор. Для чего он нужен? С помощью его мы проводим анализ и контроль работы каждого тракториста за месяц, за час, за год. Также можем отследить продуктивность его работы, в каком состоянии он находится. Или он на поле работает, или он на поле, собственно, отдыхает где-нибудь в теньке. Нямэтавае выкарыстанне тэхнікі, прастой падчас палявых работ і банальны крадзеж паліва далёка не поўны букет праблем. Нават самае эфектыўнае кіраванне і кантроль не здольныя вырашыць названыя праблемы. Фізічна немагчыма прасачыць за кожнай адзінкай тэхнікі, а кошт сляпой веры на слова можа апынуцца занадта высокай. І вось гэтыя праблемы выключылі ў «Говядагра». Также эта программа GPS-сопровождения у нас синхронизирована с электронными картами полей. Полностью электронные карты полей мы все оцифровали, нанесли, они находятся у нас в программе. И с помощью этих карт полей и благодаря этой навигации мы можем определить, какое количество гектар выполнила единица техники на различных видах работ. Следовательно, главному агроному, как раньше было заведено, он ездил на поле, стоял там по долгое время на поле, наблюдал за работой или был в качестве как водителя, объехав все посмотреть. Сейчас агроном выполняет функцию больше как технолога и направляет технику куда поехать и в какое время определенное. У гаспадарцы працуюць таксама яшчэ з адной праграмы, якая дапамагае падчас уборачных. Благодаря этим картам полей она помогает отслеживать вегетацию, индекс NDVI, то есть, следовательно, когда наступит ближайшее, что у нас идет заготовка трав, мы можем отследить, какое поле сейчас более благоприятное для уборки, в которой более высокий уровень вегетации, то есть не так, что выборочно, не то, что все подряд мы убираем поля по очереди, по мере их созревания. Также и будет происходить с уборочной кампанией. Працаўнікі гаспадаркі спачатку насцярожна ставіліся да новых правіл. Некаторыя адмаўляліся выязджаць, аднак простой значыць страта заработнай платы. Пазіцыя кіраўніцтва ў гэтым пытанні адназначная. Новая система позволяет более оперативно просматривать сделанные работы в течение дня, подводить итоги. То есть это все можно сделать буквально за 5 минут. Сельгаспрадпрыемства «Говядагра» выбрала новы шлях развіцця, у аснове якога укараненне сучасных тэхналогій і празрыстасць сістэмы працы і яе аплаты. Мы прыехалі ў гаспадарку ў разгар корманарыхтоўкі. На бачным месцы на машынным двары вісіць заработная плата механізатараў за кожны дзень. Сакрэтаў няма. Прадуктыўна адпрацаваў, атрымаў годны заробак. І сумы за дні унушальныя, паверце нам на слова. Прадпрыемства «Говядагра» бурыць стэрэатыпы, што ў сельгасарганізацыі трэба працаваць па 12 гадзін у дзень. Не, галоўнае ўмелае кіраўніцтва, правільнае выкарыстанне сучасных тэхналогій і вынік відавочны. За мінулы месяц работнікі гаспадаркі адпрацавалі 40 гадзін у тыдзень, гэта значыць па 8 гадзін у дзень, і выканалі ўсю неабходную працу. А пара зараз гарачая, але ўсё паспелі. Гаспадарка перадавае, таму моладзь актыўна пераязджае ў Говяды жыць і працаваць. 30% у нас теперь работает молодежь до 30-35 лет и приходят молодые, они хотят работать, потому что достойно. У нас наше хозяйство гремит, и поэтому к нам просятся, приезжают на собеседование. Если у нас есть какие-то места, мы предлагаем, и они остаются. А чаму не пераехаць, бо ствараюцца ўсе ўмовы для жыцця, а аплата працы больш чым годная. Да прыкладу, сярэдняя заработная плата ў гаспадарцы за красавік 1760 рублёў. Когда приходят молодые специалисты к нам в хозяйство, значит, мы их всегда принимаем, можно сказать, и торжественно. Всегда спросим, нуждаются ли в жилищных условиях. В основном это вообще специалисты приезжие, нуждаются в жилищных условиях. Мы по возможности предоставляем им жилье, стараемся предоставить. Если у нас на настоящий момент, когда они приходят, нету жилья, то снимаем за счет хозяйства жилье. Потом у нас горячим питанием обеспечиваем. И у нас помимо молодых, у нас все питаются. Горячее питание у нас бесплатное для всех постоянно работающих в хозяйстве. Молодым специалистам еще на вечер
позволяем сухпайки сделать. А скончить хочеться наш вялікі рэпартаж словамі сённяшняга героя, бо прыкмечана дакладна. Говяды – замечательное место, красивый агрогородок, чудесные люди, доброжелательные, отзывчивые, всегда помогут, всегда подскажут. Очень много молодых людей сюда приезжает. В общем-то, можно сказать, что этот агрогородок развивается в правильном русле.